чаго іншага ў тым лёсе, апроч гэтай каменнай нары. Мабыць, іншага і не будзе ніколі. Тут і скончыцца ягонае жыццё, без жаднай надзеі. А так хацелася лепшага, якой перамены, толькі якой. Увогуле ён выдатна разумеў, што на спадзяванкі не было падставы. Трэба было мірыцца з найгоршым. Ды ўсё не мог складаць надзеі. Здаецца, яна упарта і неадчэпна валодала ім. Сцяна была сцюдзёная і цвярдая. Спрэч шурпатыя бакі граніту закамянелыя ад часу наплыву вапны. Дзе-нідзе, правда, траплялі мякчэйшыя кавалкі, складзеныя з каменя ракушачніку. І толькі ў кутку, у сырым і нават вільготным кутку ўнізе. Часці, можа, вільгаць, што ці зрабілі нават з каменем ці з вапнавай зацвярдзеласцю. Там, здавалася яму, было трохі мякчэй. Вядома, не так, каб можна было штось выдраць, які кавалак, але калі порубіцца, мусіць, варта было б спрабаваць.